Всех вітаю. Огромная крама Adidas. Это другі паверх. Зараз мне павінны прынесці кроссовки. А тут вы поглядзіце, які прыгожыя сучасныя мадэлі. І на ўсё ёсць зніжкі. Можна знайсці сабе. І я сабе знайшоў по сваіх доходах. Вось гэтая мадэль Adidas. І людзей процьма. Процьма, о, нясуць мне. Паглядзіце, якія прыгожыя касцюмы. Чырвоны, белы, чырвоны, альбо белы, чырвоны, белы. Ёсць такія блакітныя. Усілякія касцюмы. І вось такія ёсць. Уже іншай троху якасці. Ось там ідзе іхнія цэны, кошты. Усё тут Adidas. А хочаце зялёныя? Інсталяцыя нейкая прыгожая.